У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад. Я, Дмітрый Карась, вітаю вас, шаноўныя сябры. Некалькі дзён таму ў сталіцы краіны адбылося грандыёзнае, вельмі прыгожае і маштабнае адкрыццё другіх еўрапейскіх гульняў. Гэта было незабыўнае відовішча. Спартыўная барацьба за медалі ўжо пачалася. Усім атлетам жадаем выдатнага выступлення, а кулачкі трымаем, вядома ж, за нашых. І вельмі спадзяёмся, што дапамогуць ім і наша падтрымка, і музыка. Плейліст нацыянальнага хіт-парада складаеце вы, паважаныя меламаны. Таму ён у нас самы што ні на ёсць адмысловы. Ну а пачнём мы, як заўсёды, з абвяшчэння імёнаў тых, хто па выніках тыдня з музычнага спаборніцтва выбывае. А сівы конь бяжыць. Дзяніс Дзямідаў, «Ой, сівы конь бяжыць». У яго бела грыва. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзеўчына. Не так та дзеўчына, як яе лічанька. Падай жа, дзеўчына, падай жа, дзеўчына, мне белу ручаньку. Ой, под вишняю, дай под дубчиком. Праект «Снова», «Ой, под вишняю, ды под дубчиком». Своим любчиком. Ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли. Ты дзяўчына моя, ты красавица. Мне твоя красота не нравится. Мне твоя красота не нравится. О, твоя красота нерожденная, о, твоя красота наведенная. Ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли, ой, лёли, лёли. Ой, Боже, Боже, нашу я родилася. Алёна Гарбачова, «Ой, Божа, Божа». Того дня, щоб я не журилася, нема того дня, щоб я не журилася. Ти мой кавалер, я твоя девка красна, ти всю ночь гуляв, я твого коня пасла, пасвіла коня з вечора і до поночі, напала роса. Вераніка і Руслан Мусвідас. «Сядзіць голуб на дубочку». Скажи, скажи, мой милёнок, что ў цябе за мысли? У мяне мысли вось такія: с табой не жаніцца. Скажи, скажи, моя мілка, як цябе забыцца? Скажи, скажи, моя мілка, як цябе забыцца? Як цябе забыцца? Як цябе забыцца? Я параю табе зелля, зелля з пералазу. Як наварыш, як нап'ешся, забудзеш адразу. Як наварыш, як нап'ешся, забудзеш адразу. Я наварыў, я й напіўся, ні разу не плюнуў. Усё роўна цябе, міла, ніяк не забуду. Усё роўна цябе, міла, ніяк не забуду. Як цябе забыцца? Як цябе забыцца? На капусту нашу воду я поливать не буду. Прыйдзе восень, пойду замуж, сякаць не буду. Прыйдзе восень, пойду замуж, сякаць не буду. Come on! Девки будут? Віталь Карпанаў. «Ой, капуста, ой, рассада». Приковала чернявая сердце душу, приковала чернявая сердце душу, приковала. Сама вышла за вороты, ты спытала, сама вышла за вороты, ты спытала. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада, чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. Эй, оп! Ці ты п'ян быў, ці упіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся. А я не п'ян быў, ты не упіўся, я ў дзявочы кары вочы улюбіўся, я ў дзявочы кары вочы улюбіўся. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада, чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Наша музычная арэна, як і спартыўная, жыве па непарушных правілах. Поле бітвы пакідае слабейшы. У нашым выпадку той, хто атрымаў ад меламанаў найменшую колькасць галасоў. І вольных месцаў у нас не бывае. Іх адразу займаюць тыя, хто жадае быць у абойме. Сустракайце і вітайце. Гурт «Хайна». Віншуем з вяртаннем у музычную сям'ю. Ішла купалка сялом, сялом. Ой, рано, рано, раненько. Закрыўшы вочки бобром, бобром. Ой, рано, рано, раненько. Стали люди дивитися. Ой, рано, рано, раненько. Класная кампазіцыя ў выкананні Алёны Ланской некалі так палюбілася нашым гледачам, што мы не маглі не запрасіць яе зноў да нас на агеньчык. А под гаем, гаем, гаем зелененьким Тамарала дзяўчыначка воленькам сівенькім. Тамарала дзяўчыначка воленькам сівенькім. Ара, арала чорную зямельку, засеяла, запахала свои колопеньки. Засеяла, запахала свои колопеньки. Ой, ха-ха, дзяўчынка, дзяўчына, у-ху-ху. Раслі яны, раслі, сталі паспяваць. Пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Рвала яна, рвала, захацела сесці. Мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Ой, рана, ой, рана, ой, рана, о-ха-ха. Сядзела, сядзела, захацела укрыцца, мусіў казак да дзяўчыны сам прытуліцца. Мусіў казак да дзяўчыны сам прытуліцца. А пад гаем, гаем, гаем зеляненькім, там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. У хіт-парадзе Владзімир Радзівілаў. Магчыма, дзякуючы песні ў яго выкананні нам усім будзе крыху лягчэй дыхаць гэтай спёкай. Ты ходила, девка, по лугу, ты ходила, девка, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Ты укусил комарик за ногу, ты укусил комарик за ногу, ой, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу, за ногу, за ногу, за ножочку, за ногу, за ножочку, за ногу, за ногу. Давай, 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 давай! Ты пошла, девка, на село, ты пошла, девка, на село, на село, на село, на селечко, на село, на селечко, на село, на село, на село, на село, на селечко, на село, на селечко, на село, на село. Далучаецца да кагорты артыстаў і Мэры Мун. Яна не саромеецца сваю радасць выказваць. А чаго саромецца, радавацца трэба. Ой, рада, рада, не пойду домой. Тут заночую, журбы не почую, не пойду домой. Буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, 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 буду проклинать мужа у дарозе, свякроў на парозе буду проклинать. Ды забі, Божа, мужа пирогами, свякроўку блинами. Мужа пирогами, свякроўку блинами. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша гаспадыня, что жито пожала. Анастасія Гламозда далучаецца да музычнага спаборніцтва. Цяпер толькі наперад, да перамогі. Жадаю поспехаў. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите, как сонечко засвятила, как снег белый растопила, как садики расквятила. Жавороночки, прилетите, землю матухну обудите, как дождиком напоите, как травочки поросила, как волика накормила. Жавороночки, прилетите, весну красную принесите. Жавороночки, прилетите, тепло летенько принесите, а зимочку приберите, а зимочка надоела, как хлебушки переела. Механізм запушчаны, галасаванне пачынаецца. Упэўнены, зараз нас глядзяць і слухаюць не толькі беларусы, але і шматлікія госці краіны, якія прыехалі ў сталіцу на другія еўрапейскія гульні. Атрымлівайце задавальненне ад аўтэнтычнай беларускай музыкі, а я пераходжу да цудоўнай хіт-параднай дзясяткі. Дзясятая прыступка у Тарыела Майсурадзе. Гэта крок назад. На мінулым тыдні у спевака вынік быў крыху лепшы, але зараз шанс выправіць становішча і наблізіцца да музычнага золата. Біла жонка мужика, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Сею рэдзьку, сею, сею рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, люди кажуць горько. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Я жа піва не піла, ды піць і не буду. А як біла я цябе, так і біць і буду. Сею редьку, сею, сею, рассяваю, а я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Сею редьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Я не буду редьку есть, люди кажуць, горько. Я не буду жаніцеся, будзе біць і жонка. Я не буду жаніцеся, будзе біць і жонка. Сею редьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есть, на зиму схаваю. Я не буду редьку есть, люди кажуць, горько. Я не буду жаніцеся, будзе біць і жонка. Я не буду жаніцеся, будзе біць і жонка. Ірына Раманоўская сочыць, каб падчас спаборніцтвам легкаатлетам нічога не перашкаджала. Правільна, Ірына, парадак павінен быць ва ўсім. Паклоннікі гэта цэняць і за спявачку галасуюць. Сёння Ірына на дзевятым месцы. Ой, на улице камень, ой, на улице камень, каля каменя липа, каля каменя липа, каля каменя липа. Ой, на липе пташочки, ой, на липе пташочки, ой, высоко сядели, ой, далеко глядели, ой, далеко глядели. Ой, адкуль ветер вее, ой, адкуль ветер вее, ой, адтуль милый едзе, ой, адтуль милый едзе, ой, адтуль милый едзе. «Благаславі Божа» — так называецца песня ў выкананні Паліны і Насці Шкалёнак. Ім гэта просьба дапамагла на восьмым хіт-парадным радку апынуцца, а беларускім атлетам на спартыўных арэнах хай дапаможа наша гарачая падтрымка. Благослови Боже на тихое лето, на буйное жито. красну Пеці. Благаславі Божа, благаславі Божа. Усім добрым людзям добрага здароўя. Добрага здароўя. На полі снапамі, на полі снапамі, а гумня з кірдамі. На таку малотна, на таку малотна, а гумня присипна. Благаславі Божа, благаславі Божа. Зіму замыкаць і вясну красну Пеці. Благаславі Божа, благаславі Божа. Усім добрым людзям добрага здароўя. Добрага здароўя. Даная да вясны звяртаецца з далікатнай просьбай не будзіць яе. Лірычная кампазіцыя спадабалася слухачам, і далучэнне да хіт-параднай сям'і адбылося. Артыстка на сёмым месцы. Дастойны вынік. Ой, не будзе вясна, пару даўнішнюю. Ой, не будзе вясна, пару даўнішнюю. Цвіла тады сама, я разам з вішняю, душой збалела я, снежком прысыпана, а вішні спелыя даўно абсыпаны. А вішні спелыя даўно абсыпаны. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Ой, не шукай, вясна, таго, што страчана. Доля мая біла, слязьмі заплачана. Не сушаць ветрыкі, не грае сонейка, і толькі цешымся песняй гармоніка. І толькі цешымся песняй гармоніка. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Ой, не зови весну, что уже не вернется, что молодой была, самой не верится. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Разам з вішняю. Разам з вішняю. Хлопцы з дуэта «Не Баян Стайл» паспяховыя музычныя партнёры. Цікава, а як бы яны адчувалі сябе ў якасці спарынг-партнёраў на спартыўнай арэне? Заклікаем уяўленне на дапамогу, слухаем выступленне дуэта і галасуем. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю, не женатий хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру, не можу Марусю додому привести, не можу Марусю додому привести. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружачками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку. Тако не бувало, в книжках не писано, що чужоє дитя та й ріднею стало. Дам тобі, Маруся, коня вороного, отчепись от мене, дай от сина мого, отчепись от мене, дай от сина мого. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружачками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку. Ночы зараз светлыя, цёплыя, непрацяглыя. Таня Коршук, як і нашы продкі, надае гэтаму адрэзку сутак асаблівую увагу. Чаму? Раім прыслухацца да песні, і ўсё стане зразумелым. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Петрова ночка, малюсенька, не в сходе солнца, ранюсенька. Я и молоденька не доспала, шелком платочки вышивала. Я и молоденька не доспала, шелком платочки вышивала. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тому-сяму распродавала, своему милому дарма дала. Тому-сяму дай за вишеньку, тому-сяму дай за мысельку, тому-сяму дай за дулечку, своему милому за думочку. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Музычны юніёр Ліза Мея губляе заваяваныя раней пазіцыі і адпраўляецца на чацвёртую прыступку. Напэўна, паклоннікі шмат часу правялі на спартыўных трыбунах, заўзелі за беларускіх атлетаў, так што ніякіх прэтэнзій у нас няма. Ліза, лічы, што на тыдні ў цябе быў невялікі перапынак перадых, а зараз з новымі сіламі у музычны бой. Всё шукаючы, всё пытаючы, сустрэла яна тры рыбаловы, рыбалоўчыкі да тры хлопчыкі. Ці не чулі вы, ці не видели пер'явы вянок, залаты вячок, пер'явы вянок, залаты вячок, залаты вячок, пер'явы вянок, залаты вячок, залаты вячок. Адзін гаворыць: «Я чорны видел», другі гаворыць: «Я ў руках дзяржаў», трэці гаворыць: «На Дунай пускаў». Лода, Надзечка, што нам даруеш? Аднаму я дам шоўкаву хустку, другому я дам залаты пярсцень, трэцяму я дам белу ручку, трэцяму я дам белу ручку. Што хустку дала, з тым вадзілася, што пярсцень дала, з тым любілася, што ручку дала, з тым жанілася, што ручку дала, з тым жанілася. Пер'явы вянок, залаты вячок, залаты вячок, пер'явы вянок, залаты вячок, залаты вячок, залаты вячок. Пераходжу да каманды ў жоўтых майках лідараў. Адзін з яе чальцоў Дмітрый Нікіцін. Дмітрый, не адставаць. За белым бярэзнічкам павінна адкрыцца другое дыханне. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Памагай, пойди ты, мядзведзіца, ідзі ты ў дуброваньку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. А бацька бонды не даў, а свякрука дагане, а свякрука дагане, ды з хаты выгане. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Цікава, колькі медалёў заваёе беларуская дружына на другіх еўрапейскіх гульнях. Вядома ж, хочацца як мага болей. Гэтага мы вам, нашы шаноўныя атлеты, вельмі жадаем. Меламаны ж гэтага вельмі жадалі спявачцы Мілане. Музычнае спаборніцтва прынесла ёй серабро. Віншуем. Ой, у полі там далёка стаіць гара й высока. Раз. Вось, дзявятка пераможцаў тыдня вызначана, і перш чым я назову імя пераможцы, узгадаем паспяховых шчасліўчыкаў. Кажа, пива не пила, ды пить и не буду. На 10-м месцы Тариэл Майсурадзе. Так и пить и буду. Сею редьку, сею, сею, рассяваю, а я не буду редьку есть, на зиму сховаю. Ой, на вулице камень, ой, на вулице камень. Ірына Раманоўская, 9. Ля каменя липа, каля каменя липа. Благослови Боже, зиму замыкать и весну Восьмую пазіцыю займаюць Паліна і Насця Шкалёнак. Благослови Боже, всем добрым людям доброго здоровья. Не буди красна. Сёмая пазіцыя у Данаі. Цвіла тады сама, я разом з вишняю. Дам тобі, Маруся, Дуэт Небаян Стайл, шосты. Отчепись от мене, дай я сина мого, отчепись от мене, дай я сина мого. Петрова ночка, малюсенька. Таня Коршук, пятая. Не всходе солнца ранюсенька, я и молоденька не доспала, шелком платочки вышивала. На гулку пайшла, пахвалялася, а ў мяне вянок Ліза Мея, чацвёртае месца. А пошла ж яна, все шукаючи, все шукаючи, все питаючи. За белым бярэзнічка Бронза у Дмитрия Никитина. Жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Ой, пойду я на ту гору, погляджу На другім месцы Мілана. Далину. Далина широка, калина высока, аж до долу гнется. І найбольшую колькасць вашых галасоў, адпаведна, і золата музычнага спаборніцтва атрымоўвае Аляксей Грос. Аляксей, віншую, з задавальненнем будзем віншаваць і беларускіх атлетаў, якія пакажуць суперклас на спартыўных арэнах другіх еўрапейскіх гульняў. Сябры, прыходзьце на стадыёны і арэны, падтрымлівайце нашых, ну а зараз музычнае слова ад Аляксея Гроса. Поздно, поздно, дружка твайго нету, ён, напэўна, з другой забарыўся. Ён, напэўна, з другой забарыўся, заглядзеўся на чорныя бровы. Чорныя бровы яму да любові, да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. У край вёскі колодец глыбокі, у тым колодцы ваду дзеўка брала. Яна брала, плакала, рыдала, за слязамі дружка не пазнала. Чорныя бровы яму да Да любові яму чорні брови, чорні брови, яму да любові яму чорні брови. Стаў падходзіць, стала пазнаваць і перастала плакаць і рыдаць. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы яму да любові, да любові. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, для вас усё толькі пачынаецца.